Брестская область, Брестский район. Сярэдняя школа, вёскі вялікія матыкалы. Вучаніца 8 А класа. Уладзімир Дуброўка. Урывак з паэмы «Кругі». Раніца. Цудоўныя прасторы. Паабапал поле і лясы. Павяваюць сілай супакойнай успаветраныя галасы. Хвою цьмяных, незгіначных шатах, у барвовасці бярозы ўсе. Быццам сёння нейкае свята, гэта восень свята нам нясе. Новыя і новыя прасторы, паабапал поле і лясы. Павяваюць сілай супакойнай успаветраныя галасы. Смалявічы вось прагрукаталі, а калодзежы ўжо на чарзе. Наш цягнік па прухкай гонкай сталі, калыхаючыся, всё ідзе. Зараз Мінск за лесу прывітае, горда ўстроміўшы свае муры. А чаго ж ты, сэрца, заміраеш? А чаго ж ты, сэрцайка, гарыш? Калі ўзяць каханне з маіх вершаў і ўсё найлепшае з іх узяць, гэта будзе толькі крок мой першы, пра цябе жаданае сказаць. Летуценне многіх мільёнаў і змаганняў партыя вякоў. Мінск акрэсліў і краінай вольнай Беларусь да росквіту павёў. А жыццё закрасавала, закрасуе больш яшчэ вакол. Здзейснена прадвесненне купалы, акавіта коласавых слоў. Рві паветра, наш цягнік імпэтны, заміраннем сэрца скалыхні. За бясконцым гэтым кіламетрам Мінск.